Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 11 сакавіка. Сёння дзень нараджэння адзначае беларускі музыкант, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Ткачэнка. А зараз пра тое, што будзе далей у выпуску. Творчы конкурс на лепшы сцэнарый, адкрыты дыялог у гомельскім маладзёжным тэатры, інструментальны канцэрт у новым замку ў Гародні, культурнае супрацоўніцтва паміж Украінай і Беларусю ў размове з паслом гэтай краіны. Фонд падтрымкі развіцця мастацтва абвесціў адкрыты конкурс на лепшы сцэнарый фільма. Аўтарам прапанаваны 4 тэмы будучай стужкі. Гэта могуць быць падзеі са спартыўнага і асабістага жыцця спартсменаў Вольгі Корбут ці Александра Мядзведзя, гісторыя клуба «Дынама Мінск», які стаў чэмпіёнам СССР 1982 года, або творчы шлях віа-песняры яго ўдзельнікаў. Заяўкі прымаюцца да 1 верасня. Пераможца будзе абвешчаны напрыканцы снежня гэтага года і атрымае прыз 10 000 беларускіх рублёў. 205-годдзе са дня нараджэння Тараса Шаўчэнкі адзначылі ў пасольстве Украіны ў Беларусі. Творчай пляцоўкай для віншавання стаў дом сяброўства народаў. Падрабязней аб мерапрыемстве ў наступным сюжэце. Мій друже Боги, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. У залі дома сяброўства народу ў вершы Тараса Шаўчэнкі гучаць на розных мовах свету, а значыць, юбілей паэта запрасілі аматараў яго творчасці. Да дэкламацыі вершаў далучыліся паслы Украіны, Польшчы, Словакіі, Аўстрыі. Для нас, для всех украинцев, Шевченко – это не только писатель, поэт, но это отец нации. И мы об этом говорим открыто, потому что фактически через Кобзарь Шевченко всему миру рассказал, что есть украинцы. Что мы не просто какое-то ответвление, как некоторые говорят, малорусское племя, а мы с вами украинцы. Фактически до этого так открыто никто не говорил. Фактически он стал предвестником не только украинских наций, но и украинского государства. Это выдающийся украинский поэт. Я сильно дружу с Украиной. У нас есть очень много знакомых, друзей. Так я с удовольствием принял приглашение участвовать в этом вечере. Здесь, в Минске. С господином послом тоже мы уже давно знакомы. И я решил прочитать сегодня думку, одну из думок. Это про человеческую судьбу, про любовь. Творчасць Тараса Шаўчэнкі – частка і нашай культуры. Па значнасці і маштабу асобу Шаўчэнкі навукоўцы параўноўваюць з Янкам Купалам. Як Купала, так і Шаўчэнка, яны з'яўляюцца як бы стваральнікамі новай літаратуры. Па іх асобе, па іх творчасці як бы і вызначаюць гэты пачатак новай літаратуры. Абсалютна натуральна тое, што найбліжэйшыя суседзі і фактычна браты, народы украінскі і беларускі заўсёды адчувалі прысутнасць адзін аднаго. Напярэдадні святкавання ў доме сяброўства народу прадстаўнікі украінскай дыяспары традыцыйна ўсклалі кветкі каля помніка паэта ў Мінску. 22 і 23 сакавіка ў гомельскім маладзёжным тэатры запланавана прэм'ера спектакля «Павятовы лекар». А заўтра ў рэпетыцыйнай зале тэатра адбудзецца адкрыты дыялог «Павятовы лекар. Нябачныя прасторы», прысвечаная гэтаму спектаклю. Пастаноўка заснавана на апавяданні Франца Кафкі «Айн Лансдарт». Пра ўсе нюансы працэсу стварэння спектакля раскажуць рэжысёр Юрый Дзівакоў і Давід Патоцкі, які выканаў пераклад твора і яго драматургічную інтэрпрэтацыю. У культурнай прасторы «Корпус», што ў Мінску, заўтра пройдзе вечар паказа дыяфільмаў, якія ў рэальным часе агучваюць акцёры і музыканты. Гледачам праекта «Дыяфільмы Лайв» прапануюць стужкі, створаныя ў савецкі перыяд. Заўтра будзе прадстаўлена абноўленая праграма «Вясна» ў фармаце 18/24. У ёй народныя і аўтарскія, добрыя і наіўныя, псіхадэлічныя і крыху дзіўныя казкі для дарослых. Але ўзроставае абмежаванне 16+ пазначана ў якасці рэкамендацыі, бо інтэрпрэтацыі казак і паказваны матэрыял могуць быць недастаткова зразумелыя дзецям. І вельмі простая гісторыя, такі спектакль заўтра пакажуць у мінскім тэатры студыі кінаакцёра. Аўтары пастаноўкі называюць п'есу драматурга Марыі Ладо вельмі старамоднай, бо ў ёй любяць, засмучаюцца, весяляцца, нараджаюць, гуляюць, як заўсёды і як усе. Разважаюць пра жыццё, думаюць пра смерць. Людзі, коні, свінні, усе разам.
Рэжысёрам-пастаноўшчыкам гэтага гімна каханню і жыццю выступіў Александр Яфрэмаў. Заўтра ў праекце тэлеканала «Беларусь-3» тэатр у дэталях вядучая Наталья Бібікава пазнаёміць гісторыю стварэння спектакля «Тры сястры» драматычнага тэатра беларускай арміі. Чаму класічную п'есу Чэхава падалі ў форме сучаснай гульні «Мафія» і як кінематаграфічныя дзеянні ўвасобілі на сцэне з дапамогай светлавога афармлення. Глядзіце заўтра ў 10:45. Ну а ведь у вас 3 сестры. Я помню 3 девочки. Лишь уж не помню на то, что у вашего отца, полковника Прозорова, были 3 маленьких девочки. Я отлично помню. Заўтра ў грудні ў гісторыка-археалагічным музеі, што ў новым замку адбудзецца канцэрт «Як ландыш серабрысты». Яго ладзіць камерна-інструментальны ансамбль старажытнай музыкі заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь «Гродзенская капэла». Мастацкі кіраўнік калектыву Наталья Гарбунова. У праграме канцэрта пазначаныя творы Глюка, Баха ды іншых класічных кампазітараў. Тым часам у Екатеринбургу адраджаецца унікальнае мастацтва ўральскіх камнярэзаў, якія працуюць у складанай тэхніцы аб'ёмнай мазаікі. Гэта стала магчыма дзякуючы падтрымцы расійскага калекцыянера. Падрабязней у наступным сюжэце. Гэтыя унікальныя статуі, зробленыя рукамі ўральскіх камнярэзаў у складанай тэхніцы аб'ёмнай мазаікі. Яна існуе ў Еўропе некалькі тысячагоддзяў. Кожная статуя складаецца з мноства самоцветных каменных фрагментов. Главная особенность этих работ – это их размер. Подобного масштаба, подобной сложности исполнения работ действительно больше нигде нет. Над кожным творам працуе каманда майстроў. На стварэнне адной статуі сыходзіць каля года. Некаторыя скульптуры 80 сантыметраў у вышыню і важаць 100 кілаграмаў. Тэхніка аб'ёмнай мазаікі дасягнула росквіту ў Фларэнцыі ў эпоху Рэнесансу. У 17 стагоддзі яна распаўсюдзілася па ўсёй Еўропе. У Расіі стала папулярнай на мяжы 19-20 стагоддзяў. У гэтай тэхніцы працавалі майстры дома Фаберже і майстэрні Алексея Дзянісава-Уральскага. Этим видом искусства сложно не заниматься, оно заставляет полюбить себя. В нем очень много энергии, теплоты, хоть это и холодный камень. Смысла различного, да, силы какой-то, духа. Сёння мастацтва перажывае новы віток росквіту. Уральскія камнярэзы увасабляюць у сваіх працах вобразы гістарычных, літаратурных і міфалагічных герояў. Скульптуры, створаныя з такіх самацветных камянёў, як агат, аметыст, яшма, лазурыт, халцедон і многія іншыя. Майстры таксама выкарыстоўваюць скамянелыя дрэвы, сталь, серабро і гарачыя эмалі. Шоу «Сімфанічныя рок-хіты» заўтра на сцэне канцэртнай залы «Мінск» прадставіць сваю новую праграму «Крылы Грыфона». Шоу прадставіць танцуючы сімфанічны аркестр «Канкорд-оркестра» пад кіраўніцтвам італьянскага дырыжора Фабіо Пірола. Самыя вядомыя кампазіцыі Queen, Scorpions, Metallica і іншых рок-гуртоў прагучаць у своеасаблівай аранжыроўцы гэтага аркестра. І галоўнае, у час выканання аркестр не сядзіць на месцы, а рухаецца. Гісторыя старажытнага Рыма на сцэне беларускага музычнага тэатра. Там пакажуць балет у 2 дзеях «Клеапатра». Гэта інтэрнацыянальны праект. Пастаноўку на музыку Гейсят Шайдулавай ажыццявіла балетмайстар, народная артыстка Азербайджана Медина Алиева. І гэта быў яе другі спектакль у беларускім музычным. За мастацкую частку адказвала Ірына Асланова. Ці атрымалася ў іх перадаць трагедыю жыцця апошняй царыцы Егіпта, можна асабіста ацаніць заўтра. Апошнія дні ў мінскай арт-прасторы майстэрня працуе выстава работ мастачкі Марыі Мурашка. Тут прадстаўлены розныя па стылі тэхніцы жывапіснай работы за апошнія 7 год. Сама мастачка адзначае, што піша пра што марыць, што ёй дае гармонію і пакой. Наведаць выставу можна да 15 сакавіка. Уваход вольны. Новы выпуск аўтарскага праекта пісьменніка Навума Гальперовіча «Суразмоўцы» можна будзе ўбачыць у эфіры «Беларусь-3» заўтра. Госцем праграмы стане археолог, гісторык Мікола Плавінскі. Чым жыве сёння беларуская археалогія? Ці можа гістарычная спадчына стаць новым турыстычным брэндам Беларусі? Ці ёсць цікавасць да гэтай навукі ў сучасных школьнікаў? Заўтра о 20-й гадзіне. Цягам часу хутка становіцца зразумела, што гэта такая сапраўды дастаткова занудная, такая працяглая праца. Таму, напэўна, у археалогіі не так шмат людзей застаецца в Беларусі. Заўтра ў Мінску ў канцэртнай зале «Верхні горад» адбудзецца канцэрт пра каханне. Са сцэны прагучаць мелодыі пачуццяў і перажыванняў. Выканаюць іх салістка Белдзяж філармоніі, сапрана Нэлі Душчынская
и гитарысты Андрей Вайцехоўскі и Андрей Захарэўскі. У праграме вечара романсы, мелодии Испании, джаз и классичные творы. Республиканский театр белорусской драматургии завтра запрашае на спектакль «Пакуты от здорового сэнсу» паводле твора Сергея Рубе. Калі табе 29, усе навокал так і прагнуць навучыць жыццю. Бацькі, сябры, суседзі дакладна ведаюць, калі трэба ствараць сям'ю, прадракаюць будучыню і прапануюць свой пункт гледжання на здаровы сэнс і правільнае жыццё. Сваю версію гэтай сямейнай камедыі Сергея Рубе прадставіў Александр Гарцуев. Містычная меладрама заўтра ў новым драматычным тэатры. Гэта будзе пастаноўка па аднайменнай п'есе Ігора Соніна «І чуваць толькі гукі паланэта». Праз усю сюжэтную лінію праходзіць знакаміты літоўскі эпас, звязаны з гісторыяй пра мядзведзя-пярэваратня. Ён сілай завалодаў жанчынай і паклаў пачатак праклятага пакалення пярэваратняў. Акрамя містыкі і трагічнага кахання, спектакль закранае тэмы патрыятызму і гонару. І яшчэ, 9 сакавіка адзначалася 205-годдзе з дня нараджэння нацыянальнага паэта Украіны Тараса Шаўчэнкі. Мы сустрэліся з паўнамоцным паслом Украіны Ігарам Кізімам і пагаварылі пра святкаванне гэтага юбілею на Беларусі, а таксама пра іншыя культурныя мерапрыемствы, што будзе ладзіць амбасада. Господин посол, мы рады возможности встретиться с вами. Не так давно состоялось исключительное событие в сфере культуры. Факсимильные копии знаменитого Лавришевского Евангелия были переданы в подарок жителям Новогрудка, где оно и было создано около 700 лет назад, а также Национальной библиотеке Беларуси. Давно уже идея была, она зародилась еще в 2009 году в Украине, когда было принято решение энтузиастами, как всегда, создать организацию, скорее общественную, по возвращению культурного наследия в страны. Такая идея была искать в мире те образцы культуры, книгопечатания, которые относятся в данном случае к Украине или в более широком формате к истории Украины, региону восточных славян. Это издание, которое непосредственно относится к теперешней Беларуси, которое было напечатано в XIV веке. Сведения, которые были в связи с этим Евангелием разведаны, относят его именно к периоду и именно к монастырю, который находится недалеко от Новогрудок, Лавришевский монастырь. Хотя ученые, которые разыскивали эту книгу, передавая этот экземпляр в Новогрудок и в библиотеку национальную, он говорит, что это на самом деле не точка, а только начало. Этот Евангелие писался почти на протяжении более чем 50 лет. История этого Евангелия своеобразная, интересная, тоже попутешествовал по всей Европе, как и мы. В конце концов, он оказался в Кракове, где он сейчас находится, оригинальное имеется в виду издание. Это факсимильная ксерокопия, памятка, которая вернулась в Новогрудок, и они были горды тем, что именно там мы вручили первые экземпляры, которые привезли на территорию Беларуси. Это то, что даст любому ученому, историку или кто занимается этим вопросом, как документ, который для изучения. Господин посол, культуры наших стран были и остаются родственными, и юбилейная дата со дня рождения великого Тараса Шевченко одинаково дорога обоим народам. Для украинского народа, конечно, это великий Кобзарь, мы считаем его отцом нации. Что бы он ни писал в свое время, это всегда актуально для любого времени, для любого поколения. Беларусь — страна, в которой больше всего памятников Шевченко стоит, их 6. Есть памятная доска здесь на бульваре Шевченко, здесь есть бульвар Шевченко. Всегда мы на эти места ходим, возлагаем цветы, читают стихи. Проводятся мероприятия, например, в Доме дружбы. Более того, там читают стихи послы других государств на своих языках. Вы знаете, что у Янки Купалы есть очень известное стихотворение «И кто там где». Была напечатана книга, на котором этот стих напечатан на 120 языках. Такое самое понимание моем является такие стихотворения, как «Заповит», который тоже на таких языках, не меньше языков. У нас тоже планируется выставка в библиотеке национальной. Пишутся тоже специальные работы, посвященные Шевченко. У нас есть конкурсы на университетском уровне, есть конкурсы работ, которые проводятся в средних школах. Наша украинская диаспора оглашает национальный такой конкурс. Пишутся работы, они отсылаются в Украину. Есть премии. В этом году у нас 205 лет со дня рождения. И поэтому мы мероприятие планируем не только на дату его рождения, но может и весь год. Это наша история, и мы очень рады, что Беларусь поддерживает символ украинской нации. Господин посол, 2019 год насыщен мероприятиями в культурной сфере, которые состоятся благодаря инициативе вашего посольства. На каких из них вы хотели бы заострить внимание? Вообще самая большая идея – это провести Дни культуры, белорусская культура в Украине. Мы в прошлом году здесь провели очень успешно. Все ждут там, чтобы в Украине, потому что мы в прошлом году, это был наш год здесь. А еще сказал год Украины в Гомеле, даже больше сказать, потому что был еще форум экономический, было культурные дни там проходили, было
специальное решение президентов, что это сделать, и мы это сделали, я очень этому рад. У нас тоже интересный проект, мы хотим, чтобы это состоялось. Есть общий человек, который объединяет наши два народа, это Пилип Орлик. Гетман Украины, который в 1710 году издал первую фактически демократическую конституцию Украины. Да, в Европе была первая конституция демократическая, которую все признали. Но чем он нас объединяет? Он родился в Беларуси. В селе Косута, Верейского района, Минской области. Мы 2 раза обязательно туда едем, все время встречаем. В городе Вилейка есть улица имени Пилипа Орлика. В Косуте есть специальный холм, памятный знак. Но почему нам не использовать этот, так сказать, момент для того, чтобы показывать, вот она дружба, вот мы с одной семьи, вот мы с одной земли. Спасибо, господин посол, и до встречи на мероприятиях, посвященных Украине и нашей дружбе. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.